Так, і ось так. Фу. Здається, витер. Тепер можна любуватися. Ні у кого такої нема. Привітання усім. Топа, а що гэта у тебе? Не подыходь. Не бачиш? Реч коштовная. А ничто себе каштовная реч. Да тут один пыл. Гэта каштоўны пыл. Можа, нават і чароўны. Яго сціраць можна, толькі вельмі асцярожна. Ну, дай же добра паглядзець на твою каштоўнасць. Чароўная яна, кажаш. А гэта мы зараз праверым. Што ты задумаў, Цёма? Табе, Топачка, адразу не зразумець. Ты ж не займаешься навукай, як я. О, а ты што? Водой на лямпу пырскаць будзеш? Вядома, водой, бо твае шчоткі ад пылу не выратуюць. Ой, Вось, вось, ой, вось. Цёма, спыніся! А лепш зусім з пакоя выйдзі. І пайду. Абліў лямпу, трэба выцерці. Янот бег, хвостиком махнул. Ой, Цёма, а хто гэта? Это джин. Я ведаў, што ў мяне атрымаецца. У чым і нават хвост у эксперыментах удзельнічае. Во як. Джин, слухай, а джины заўсёды жаданні выконваюць. Правильно, давай загадывать. Джин, Джин, мы готовы свои жадания загадывать. А можа, ён нас дрэнна чуе? Джин, чуете? У нас есть задание. Джин! І не треба так кричать. Что з ім? Забыўся, чым джины павінны займацца. Ой, а можа, ён доўга ў вузкай лямпе сядзеў, трохі сціснуўся і не можа хутка адказваць. Вой, вой, вой. Что? Ён яшчэ і дражніцца? Ну, калі дражніцца, няхай хутчэй жаданне выконвае. І не адно, а адразу два. Не-а. Не. І не подумаю. Тёмачка, гэта ўсё з-за тваіх эксперыментаў. Я. То хвастом па лямпе б'еш, то ваду пырскаеш. І вось вынік. У нас нейкі няправільны джин у пакоі з'явіўся. Гэта вы самі няправільна. Тёма, трэба хутчэй гэтага джина зноў у лямпу заманіць. Правильно. Я паспрабую зрабіць усё, што рабіў, толькі ў зваротным парадку. Спачатку хвост, а потым вода. Пачынаю. Што? Вось яшчэ. Ой, лямпу аддайце. Я яе на гарышчы знайшоў, яна мая. Ваша, кажаце? Наша. Ну, тады забірайце. Слухайте, а вы джин чи не джин? Джин. Ну, тады вы павінны жаданні нашы выконваць. Так усе джины робяць. Чароўныя словы скажаце, выканаю. Ой, няма нічога прасцей. Сім салавім, ці як там? О, крыбле, крабле, бумс! Сім, выконвай жаданне. Фуфлики, туфлики, джин, выконвайце жаданні. Не, нічога у вас не атрымаецца. Словы не з маёй казкі. І што рабіць? А можа, падкажаце нам гэтыя чароўныя словы, а? Ну, добра, угаварылі. Слухайце і запамінайце. Прывітанне, калі ласка, дзякуй. О, якія ж гэта чароўныя словы, яны ж самыя звычайныя. А вы праверце. Я паспрабую. Паважаны джин, прывітанне.
Угадайте і виконайте, калі ласка, моє жаданне. Дякуй. И мое. А слово чароўнае ты таксама сказаць павінен. Прывітанне, калі ласка, дзякуй. Добра. Зараз паспрабую угадаць вашае жаданне. Толькі давайте хутчэй у мяне па раскладу сон. О, ваши жаданні супадаюць. Выконваю. Мультфільм? Так. Эх, ну а цяпер прабачце мяне, калі ласка, у мяне па раскладзе сон. Дабранач. Ой, Топа, давай и мы побежим зубки чистить. Толькі пажадаем дабранач нашаму новаму знаёмаму. Дабранач, паважаны джин. Чароўных сноў маленькія. Слухай, а голас гэтага джина табе нікога не нагадаў? О, Нестора. Думаеш, гэта быў ён? Может быть. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.